Распачынаем вандроўку ў Верхнядзвінск. Край прыдзвінскіх лясоў, край блакітных асвейскіх азёр, квецень буйная траў і хлябоў залацісты прастор. Шчырым сэрцам табе прысягаю у вернасці я, Верхнядзвінскі мой край, дарагая навекі зямля. Спадарства, мы едзем на канцэрт і творчую сустрэчу ў Верхнядзвінск, і ў мяне ў руках кніга «Сем камянёў». А поруч са мной сядзіць аўтар кнігі Аляксей Шэйн. Без дисциплины письменницкой ты не сможешь написать книгу. Садишься за свой компьютер и вот вызначаную колькасць гадзін, ці вызначаную колькасць часу, ці вызначаную колькасць словаў ты пішаш кожны дзень. Хочется табе пісаць, не хочется, ёсць натхненне ці няма, ты мусіш пісаць. Прыехалі, спяшаемся на канцэрт. Добры дзень. Все приходите. Я хочу таксама падзякаваць за тое, што вы сабраліся і слухаеце, і прыйшлі. Раз, два і Не варта зацыклівацца, я думаю, на матэрыяльным. Нет, я мешать не буду. Кожны чалавек павінен все-таки мусіў бы быць больш глыбока філасофскі ці што асэнсаваць сваё жыццё. І таму не здавацца, лавіць кожны момант. Нам патрэбны. Прыехалі з Украіны. Прывітанне, дзеці. А якое свята, хто ведае? День дома. Я, ну, зайздрошчу, што вы ў такім доме жывяце, які мае сваё свята. Беларускую вучыць да клубу і зучы і дыскатэка. О-о-о-о-о, о-о-о-о, о-о-о, модны клуб. Раз, два, три. Музычна-літаратурная частка завершылася, і пачалася дыскатэка. Дыскатэка. Меня тянет хулиганить, меня тянет хулиганить. Солнце ярко светит, и смеются дети. Цяпер мы едзем у бібліятэку забіраць капялюш, які я забыўся там на канцэрце. Версія пра дажынкі аказалася правільнай версіяй. Усё ж план, уже давно ведалі, што будуць рабіць гэтыя дажынкі. А зараз вот прымушаюць усіх людзей, якія па вуліцы Савецкай, каб былі дахі колеру чырвонага, каб усё было пафарбавана. І прымушаюць людзей браць крэдыты дзеля гэтага. Прывітанне. Во, у мяне галава дурная, забыўся капялюш у вас тут. Ну вот вуліцу Савецкую зробяць. З аднаго боку, гэта як бы і не дрэнна, вот, таму што горад ужо патрабаваў змены свайго твару. О, Андрусь, Вось. ты мяне сфоткаеш каля пагоні. О, класна. Мясцовы герб Пагоня, і вось прыватны гатэль у Верхнядзвінску, і вось на ім мясцовы герб, прыгожы вельмі. А мы у сваёй дзеркаўшчыне, у Менску свіры, астраўцы, спрабуем жыццё перасіліць, спрабуем жыццё перажыць. Мястэчкі трапечуць красою, не горай, чым у раі. Чаму ж заліваюцца з гора у линту миры? А тым часам ровермен, ровермен, едзе, едзе ровермен, ровермен, ровермен. No проблема, no problem, ровермен, ровермен. Ты яго дагоніш хрен, ровермен, ровермен. Ён хутчэй за твой мадэм праехаў, атлет беззаганны. А мы дзе былі, там і ёсць. І птушкай трапеча над намі тутэйшая прыгажосць. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на.